Яна ведае ўсё аб клопатах працы і марах жанчын і ўпэўнена, што прадстаўніцы гэтай паловы чалавецтва вялікая стваральная сіла. Сёння на пасяджэнні праўлення Гомельскай абласной арганізацыі Беларускага саюза жанчын абралі новага старшыню. Ёю стала кіраўнік спраў абласнога выканаўчага камітэта Алена Клічкоўская. Яна прайшла прафесійны шлях ад выхавацеля ў дзіцячым садку да намесніка і дырэктара школы, працавала ў аддзеле адукацыі. Многія гады прайшлі пераважна у жаночых калектывах. Таму Алена Клічкоўская добра ведае, што турбуе жанчын, чым яны жывуць і ў вырашэнні якіх праблем часцей за ўсё маюць патрэбу. Зараз у саставе рэгіянальнай арганізацыі Беларускага саюза жанчын амаль 13 тысяч чалавек. Самыя маштабныя пярвічкі ў Калінкавіцкім і Жлобінскім раёнах. Задача новага кіраўніка не толькі павялічыць іх колькасны састаў. Галоўнае, каб жанчына адчувала сябе абароненай, мела права прымаць актыўны ўдзел у сацыяльным экономичным и политичным жизни региона и краины в целом. В системе работы Белорусского союза женщин всегда есть понятие выездные правления, и ближайшее выездное правление будет у нас проходить в городе Минске, это будет 23 августа. У нас есть планы, которые мы верстаем с самого начала года, но вместе с тем по предложениям нашей женской общественности мы рассмотрим обязательно вопрос о том, как на производстве поддерживаются семьи, как создаются условия для того, чтобы родители могли выполнять семейные обязанности. Пакуль же у активисток областной организации Белорусского союза жанчын важные клопоты. Треба допомогчи собрать у школу детей, якія застались без батьков або растуть у шматдетных семьях. На чарзе и шмат новых цікавых акций, накіраваных на тое, каб як мага больш людей у нашей краине атрымали ширую увагу и допомогу.